Припинок – гандлёвы дом «Ідэал». Наступны припинок – Брест галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – Брест галоўзабеспячэнне. Припинок – Брест галоўзабеспячэнне. Наступны припинок – безыменнае. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок – безыменнае. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – безыменнае. Наступны прыпынак – рынкаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рынкаўка. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 21А. Прыпынак – рынкаўка. Наступны прыпынак – прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – прамтэхніка. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – прамтэхніка. Наступны прыпынак – рамонтна-будаўнічы трэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рамонтна-будаўнічы трэст. Прыпынак – рамонтна-будаўнічы трэст. Наступны прыпынак – інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – інтэртранс. Прыпынак – інтэртранс. Наступны прыпынак – вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Працоўная. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак – вуліца Працоўная. Наступны прыпынак – Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Слаўнафта. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак – Слаўнафта. Наступны прыпынак – лейтэнанта Рабцава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – лейтэнанта Рабцава. Прыпынак – лейтэнанта Рабцава. Наступны прыпынак – Цэнтр бяспекі МНС. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Цэнтр бяспекі МНС. Прыпынак – Цэнтр бяспекі МНС. Наступны прыпынак – транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – транспартная. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – транспартная. Наступны прыпынак –
Аэродромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэродромная. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 21. Прыпынак. Аэродромная. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Управление внутренних дел информирует. С использованием сети интернет происходит вовлечение подростков в незаконный оборот наркотиков. А чем сейчас занимаются ваши дети? Хороший вопрос, на который нужно ответить каждому родителю. Прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Прыпынак. Маставая. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Прыпынак. Міцкевіча. Наступны прыпынак. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Савецкая. Прыпынак. Савецкая. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.